Сын. У страху, у слязах глядзеў хлопчык, як хавалі яго маці. Ваўкавата дзічыўся ён, калі Сіддхартха называў яго сваім сынам і казаў, што цяпер ён будзе жыць разам з імі ў хаціне Васудавы. Хлопчык цэлымі днямі сядзеў ля магілы маці, быў бледны, не еў, і позірк і сэрца яго сталі злоснымі. Ён змагаўся, ён паўставаў супраць лёсу. Сіддхартха аберагаў хлопчыка, не перашкаджаў яму, разумеў яго тугу. Сіддхартха разумеў, што сын зусім не ведае яго і не можа любіць яго як бацьку. Паступова зразумеў ён і тое, што гэты 11гадовы малы, дзіця распешчанае, мамчын сынок, які вырас у багатых умовах, які прывык да вытанчанай ежы, да мяккай пасцелі, які прывык камандаваць слугамі. Сіддхартха разумеў, што маркотнае і капрызлівае дзіця не адразу і неахвотна згадзіцца на жыццё чужое і беднае. Ён не прымушаў яго, шкадаваў яго, вышукаў для яго лепшыя кавалкі. Ён спадзяваўся паступова, з дапамогай прыязнасці і цярпення заваяваць яго сэрца. Багатым і шчаслівым назваў ён сябе, калі ў яго жыцці з'явіўся гэты хлопчык, але мінаў час, а дзіця так і заставалася панурым і чужым. У сэрцы яго гняздзіліся ганарлівасць і упартасць. Ён не жадаў працаваць, не аказваў старым аніякай павагі, абіраў фруктовыя дрэвы Васудавы, і Сіддхартха пачынаў разумець, што ні радасць і ні шчасце прыйшлі да яго разам з сынам, а пакуты і клопаты. Але ён любіў яго, і гэтыя пакуты і клопаты любові былі яму мілейшыя, чым радасць і шчасце без дзіцяці. Пасля з'яўлення ў хаціне маленькага Сіддхартхі старыя падзялілі сваю работу. Васудава зноў стаў адзін працаваць на пераправе, а Сіддхартха, каб быць побач з сынам, працаваў у хаціне і ў полі. Доўгі час, доўгія месяцы чакаў Сіддхартха, што сын зразумее яго, прыме яго любоў і, магчыма, адкажа на яе. Доўгія месяцы чакаў Васудава, глядзеў, чакаў, маўчаў. Аднойчы, калі Сіддхартха малодшы ў чарговы раз змучыў свайго бацьку упартасцю і капрызамі і разбіў абедзве іх міскі для рысу, Васудава адвёў увечары свайго сябра ў бок і загаварыў з ім. «Прабач мяне», – сказаў ён, – «ад шчырага сэрца кажу я табе гэта. Я бачу, што ты пакутуеш, я бачу, што ў цябе гора, твой сын, любімы сын, прыносіць табе клопаты. Не мне ён таксама прыносіць клопаты. Да другога жыцця, да іншага гнязда прывыкла маленькая птушачка. Ты ўцякаў ад багацця і горада, перасыціўшыся, адчуваючы агіду, а ён быў вымушаны пакінуць і тое і другое супраць сваёй волі. Я пытаўся ў ракі, о сябар, шмат разоў я пытаўся ў яе. Але рака смяецца, рака насміхаецца, яна высмейвае і мяне, і цябе, яна рагоча з нашага глупства. Ваду цягне да вады, маладосць да маладосці. Твой сын не там, дзе ён можа расці. Спытай ты раку, паслухай яе». Сумна глядзеў Сіддхартха ў твар сябра. У праменьчыках яго незлічоных зморшчынак свяцілася неўміручая усмешка. «Хіба я магу з ім развітацца?» – ціха, прысаромлена сказаў ён. «Дай мне толькі час, дружа, ты бачыш, я змагаюся за яго сэрца, я заваюю яго любоўю, пяшчотай, цярпеннем. І з ім таксама павінна некалі загаварыць рака, і ён таксама прызваны». Усмешка Васудавы зрабілася яшчэ святлей і мякчэй. «О так, і ён таксама прызваны, і ў ім таксама вечнае жыццё. Але ж мы ведаем, ты і я, да чаго ён прызваны, якія чакаюць яго шляхі, якія справы, якія пакуты. Вялікія яны будуць, цвёрдае, ганарлівае ў яго сэрца, такія шмат пакутаюць, шмат памыляюцца, робяць шмат несправядлівасцяў, здзяйсняюць шмат грахоў. Скажы мне, мой мілы сябар, ці не занадта сувора ты выхоўваеш сына? Ты не катуеш яго, не б'еш, не караеш?»
Не, Васудава, я нічога гэтага не раблю. Я гэта ведаў. Ты не прымушаеш яго, не б'еш, не загадваеш яму, таму што ты ведаеш, што мяккасць мацнейшая за цвёрдасць, вада мацнейшая за скалу, любоў мацнейшая за страх. Вельмі добра, я хвалю цябе. Але ці не памыляешся ты, калі думаеш, што не катуеш яго, не караеш яго? Ці не звязваеш ты яго па руках і нагах сваёй любоўю? Ці не караеш ты яго кожны дзень пакутай сораму, якая яшчэ цяжэйшая ад тваёй дабрыні і твайго цярпення? Ці не прымушаеш ты яго, пагардлівага і свавольнага хлопца, жыць у хаціне з двума старымі, якія ядуць адны бананы і для якіх рыс ужо ласунак? Чые думкі не могуць быць яго думкамі, чые сэрцы састарэлі і астылі і б'юцца зусім інакш, чым ягонае? Хіба не адчувае ён ва ўсім гэтым прымусу? Хіба ён не пакараны? Сіддхартха сядзеў, не падымаючы вачэй. «Што ж, па-твойму, я павінен зрабіць?» – ціха спытаў ён. І Васудава сказаў: «Завядзі яго ў горад, завядзі яго ў дом маці, там яшчэ будуць слугі, аддай яго ім. А калі там нікога ўжо няма, то завядзі яго да якога-небудзь настаўніка, не дзеля вучэння, а для таго, каб ён быў з іншымі дзецьмі і з дзяўчынкамі ў свеце, якому ён належыць. Ты ніколі не думаў пра гэта?» «Ты чытаеш маё сэрца», – адказаў Сіддхартха сумна. «Часта я думаў пра гэта, але скажы, як жа я яго, бо ў яго і так далёка нерахманае сэрца, як я адпушчу яго ў гэты свет? Бо ён жа стане ганарліўцам, бо ён забудзе сябе ў пагоні за асалодай і уладай, бо ён паўторыць усе памылкі свайго бацькі і, можа быць, зусім назаўжды загіне, апусціцца ў сансару». Усмешкай асвятліўся твар перавозчыка. Мякка паляпаў ён Сіддхартху па руцэ і сказаў: «Спытай пра гэта раку, дружа. Паслухай, як яна смяецца з гэтага. Няўжо ты сапраўды думаеш, што ты рабіў усе свае глупствы для таго, каб іх не рабіў твой сын? І хіба ты можаш абараніць твайго сына ад сансары? Чым жа? Вучэннем, малітвай, настаўленнямі? Сябар мой, хіба ты зусім забыўся тую гісторыю, тую павучальную гісторыю пра сына брахмана Сіддхартху, якую ты тут, на гэтым самым месцы, некалі расказаў мне? Хто збярог самана Сіддхартху ад сансары, ад граху, ад сквапнасці, ад глупства? Няўжо святасць яго бацькі, настаўленні настаўнікаў, яго ўласныя веды, яго пошукі абаранілі яго? Які бацька, які настаўнік здолеў уберагчы яго ад таго, каб самому пражыць сваё жыццё, самому ў гэтым жыцці запэцкацца, самому прыняць цяжар віны, самому піць горкае пітво і самому адшукаць свой шлях? Няўжо ты верыш, дружа, што гэты шлях можна за кагосьці прайсці? Можа, за твайго сыночка, бо ты яго любіш, бо з радасцю збярог бы яго ад пакуты, ад болю, ад расчараванняў? Але калі б ты і 10 разоў памёр за яго, ты не змог бы прыняць на сябе нават драбнюткай часткі яго лёсу». Яшчэ ніколі Васудава не прамаўляў так многа слоў адразу. Сіддхартха па-сяброўску падзякаваў яму, пайшоў заклапочаны ў хаціну. Доўга не мог заснуць. Васудава не сказаў нічога такога, чаго б ён сам не ведаў, пра што сам не думаў. Ён усё ведаў, але нічога не мог зрабіць. Мацней за ўсведамленне была любоў да гэтага хлопчыка. Мацней яго пяшчота, мацней страх страціць дзіцё. Хіба калі-небудзь з-за чаго-небудзь ён пакутаваў так, як цяпер? Калі, каго ён так любіў, так слепа, так пакутліва, так неўзаемна і ўсё ж так шчасліва? Сіддхартха не мог зрабіць так, як раіў Васудава. Ён не мог аддаць сына. Ён дазваляў дзіцяці камандаваць ім, ён дазваляў пагарджаць сабою. Ён маўчаў і чакаў, аднаўляў штодня маўклівую барацьбу прыязнасцю, вёў бязгучную барацьбу цярпеннем. І Васудава маўчаў і чакаў, дружалюбна, цярпліва, усё разумеючы. Яны абодва былі майстрамі цярпення.
Аднойчы, калі твар хлопчыка неяк асабліва нагадаў яму Камалу, Сіддхартха раптам успомніў словы, якія яна калісьці гады таму ў дні яго маладосці сказала яму. «Ты не здольны кахаць», – сказала яна, і ён пагадзіўся з ёй і параўнаў сябе з зоркай, а іншых – запаўшым лісцем. Але ўсё ж адчуў у яе словах справядлівы папрок. І сапраўды, ніколі з-за іншага чалавека не мог ён страціць галаву і волю, забыць сябе, рабіць глупствы. Ніколі ён гэтага не мог. І ў гэтым, здавалася яму тады, была тая велізарная розніца, якая аддзяляла яго ад астатніх, ад людзей-дзяцей. Але цяпер, з той пары, як яго сын тут, цяпер і ён, Сіддхартха, таксама чалавек-дзіця, зусім такі ж самы, як і яны. Пакутуе з-за чалавека, любіць чалавека, растварыўся ў гэтай любові, ад любові зрабіўся дурнем. Цяпер і ён позна, раз у жыцці, зазнаў гэтую наймацнейшую і рэдкую страсць, пакутаваў ад яе, цяжка пакутаваў. І ўсё ж быў шчаслівы і быццам адноўлены, і нават багацей стаў. Вядома, ён разумеў, што гэтая сляпая любоў да сына, гэтая страсць, гэтая пакута усяго толькі сансара, цёмная крыніца, каламутная вада. І ў той жа час ён адчуваў, што любоў гэтая недарэмная, што яно неабходна яму і прыйшла з глыбінь яго істоты. І гэтую асалоду прыйдзецца яму загладзіць, і гэты боль спазнаць, і гэтыя глупствы зрабіць. А сын дазваляў яму рабіць гэтыя глупствы, дазваляў угаворваць яго, дазваляў штодня ўніжацца перад ім, патураць яго капрысам. Такі бацька не выклікаў у яго ні захаплення, ні страху. Ён быў добры чалавек, гэты бацька. Добры, дабрадушны, мяккі чалавек. Можа, вельмі святы чалавек, можа, проста святы. Але ўсё гэта былі не тыя якасці, якімі можна было заваяваць душу хлопчыка. Сумна яму было з гэтым бацькам. Надакучыў ён яму, надакучыла сядзець у ягонай праклятай хаціне, як у клетцы. А тое, што на ўсякую выхадку ён адказваў усмешкай, на грубасць прыязнасцю, на злосць дабрынёй, было самай ненавіснай хітрасцю старога махляра. Хлопчык хутчэй пагадзіўся б, каб бацька пагражаў яму, біў яго. І прыйшоў дзень, калі юны Сіддхартха ўзбунтаваўся і адкрыта паўстаў супраць бацькі. Бацька даў яму работу, папрасіў схадзіць па галлё, але хлопчык не выйшаў з хаціны. У прыступе упартасці і лютасці ён тупаў нагамі, сціскаў кулакі і выкрыкаваў у твар бацьку словы нянавісці і пагарды. «Сам ідзі за сваім галлям!» – крычаў ён, і з ягонага рота ляцела сліна. «Я табе не слуга! Я ведаю, чаму ты мяне не б'еш, ты проста не адважваешся. Я ведаю, ты хочаш сваёй святасцю і дабрынёй мяне ўвесь час ушчучваць і сароміць. Ты хочаш, каб я стаў такім, як ты, такім жа святым, такім рахманым і мудрым. А я на злосць табе, чуеш? Лепш стану рабаўніком і забойцам і пайду да дэманаў, чым буду такім, як ты. Я ненавіджу цябе, ты не мой бацька. Няхай ты быў хоць 10 разоў палюбоўнікам маёй маці». Гнев і туга закіпалі ў ім, выліваючыся ў лютыя злыя словы, і ён шпурляў іх у бацьку. Потым хлопчык уцёк і вярнуўся толькі позна ўначы. Наступнай раніцай ён знік. Знік і маленькі кошык, сплецены з двухколернага лыка, у якім яны захоўвалі медныя і срэбныя манеты, якія атрымалі ў плату за перавоз. Човен таксама знік. Сіддхартха разгледзеў яго на супрацьлеглым беразе. Хлопчык уцёк. «Я мушу пайсці за ім», – сказаў Сіддхартха. Учорашнія страшныя словы сына гучалі ў яго ўшу, ён дрыжаў ад гора. «Дзіця не можа адно ісці праз лес, яно загіне. Мы павінны збудаваць плыт, Васудава, каб перабрацца праз раку». «Мы збудуем плыт», – сказаў Васудава, каб вярнуць наш човен, які адвёў хлопчык. «А табе, дружа, не варта ісці за ім. Няхай бяжыць.
Ён ужо не дзіця, ён здольны паклапаціцца пра сябе. Ён шукае шлях у горад, і ён мае рацыю, не забывай гэтага. Ён зрабіў тое, што ты павінен быў зрабіць сам. Ён клапоціцца пра сябе, ён ідзе сваёй дарогай. Ах, Сиддхартха, я бачу, ты пакутаеш, але ты пакутаеш ад болю, з якога можна і смяяцца. І ты сам хутка будзеш з яго смяяцца. Сиддхартха не адказваў. У руках у яго ўжо была сякера, і ён пачаў будаваць бамбукавы плыт. Васудава дапамагаў яму звязаць ствалы ліянамі. Яны пераплылі раку, іх далёка знесла цячэннем і выцягнулі плыт на супрацьлеглы бераг. «Навошта ты ўзяў сякеру?» – спытаў Сиддхартха. І Васудава сказаў: «Можа, вёслы ад нашага чоўна згубіліся?» Але Сиддхартха ведаў, пра што думае яго сябар. Перавозчык прадбачыў, што хлопчык выкінуў або зламаў вёслы, каб адпомсціць і перашкодзіць пераследу. І сапраўды, вёслаў не было. Васудава кіўнуў на дно чаўна і з усмешкай паглядзеў на сябра, быццам кажучы: «Хіба ты не бачыш, што хоча табе сказаць твой сын? Няўжо ты не бачыш? Ён не жадае, каб за ім гналіся». Аднак услых ён гэтага не сказаў, а ўзяўся майстраваць новыя вёслы. Сиддхартха развітаўся з ім і паспяшаўся на пошукі ўцекача. Васудава не ўтрымліваў яго. Ужо даволі доўга бег Сиддхартха па лесе, калі яму прыйшла ў галаву думка, што ягоныя пошукі не маюць сэнсу. Або, думаў ён, хлопчык пайшоў далёка наперад і зараз ужо дабраўся да горада, або, калі ён яшчэ ідзе, ён схаваецца ад мяне, ад пагоні. Разважаючы далей, ён зразумеў, што, уласна, за сына ён не турбуецца, ведаючы ў глыбіні душы, што хлопчык не загіне і небяспека яму ў лесе не пагражае. І ўсё ж ён бег без адпачынку, ужо не для таго, каб выратаваць сына, але з адзіным жаданнем, магчыма, яшчэ адзін раз яго ўбачыць. Так дабег ён да гарадскіх ускраін. Выбраўшыся паблізу горада на нешырокую дарогу, ён спыніўся каля ўваходу ў цудоўны сад, які некалі належаў Камалі. Тут ён калісьці ўпершыню убачыў яе у паланкіне. Мінулае ўскалыхнулася ў яго душы, ён зноў бачыў сябе, які стаяў на гэтым самым месцы, малады, барадаты, голы саман, з валасамі пакрытымі пылам. Доўга стаяў Сиддхартха і глядзеў скрозь адчыненыя вароты ў сад, дзе пад каронамі прыгожых дрэваў шпацыравалі манахі ў жоўтым адзенні. Доўга стаяў ён, задумаўшыся, узіраючыся ў карціны мінулага, узгадваючы гісторыю свайго жыцця. Доўга стаяў ён так, гледзячы ўслед манахаў, бачыў замест іх юнага Сиддхартху, бачыў юную Камалу, якая няспешна гуляе пад высокімі каронамі дрэваў. Ён выразна памятаў, як прыняла яго тады Камала, памятаў яе першы пацалунак, памятаў, як горда і пагардліва глядзеў ён на сваё мінулае, як горда і прагавіта пачынаў сваё свецкае жыццё. Ён бачыў камасвамі, бачыў слуг, танцоўшыц, гульцоў, музыкаў, бачыў пявучую птушачку Камалу ў клетцы, перажываў усё зноў дыхаў сансарай, зноў быў стомленым і старым, і адчуваў млоснасць, і адчуваў жаданне знішчыць сябе. І зноў чуў святое слова «Ом». Доўга стаяў Сиддхартха каля брамы саду і зразумеў нарэшце, што дурное было жаданне, якое прывяло яго ў гэты горад. Ён не мог дапамагчы сыну. Ён не мусіў быў чапляцца за яго. Глыбока ў сэрцы, як рану, адчуваў ён любоў да сына, які пакінуў яго, і ў той жа час адчуваў, што гэтая рана нанесена яму не для таго, каб ён капаўся ў ёй. Яна павінна была крываточыць, а потым зазіхацець, асвятліўшы яго жыццё. А тое, што рана ў гэты момант яшчэ не крываточыла і не зіхацела, засмучала яго. Хцівае, хваравітае памкненне, якое прывяло яго сюды і прымушала гнацца за тым, хто пайшоў, знікла. Замест яго была пустэча.
Сумна апусціўся ён на зямлю, адчуваў, як памірае нешта ў ягоным сэрцы, адчуваў пустэчу, не бачыў наперадзе радасці, не бачыў мэты. Ён паглыбіўся ў роздумы і чакаў. Гэтаму навучыўся ён на рацэ, толькі гэтаму – быць цярплівым, чакаць, слухаць. І ён сядзеў на кукішках у прыдарожным пылі і слухаў стомленае і сумнае біццё свайго сэрцу. Чакаў поклічу. Шмат гадзін праседзеў ён так, прыслухоўваючыся, ужо не бачыў карцін мінулага, паглыбіўся ў пустэчу, некуды плыў, не ведаючы дарогі. І калі ў яго раны зноў прачнуўся боль, ён вымавіў бязгучна слова «Ом». Ён напоўніў сябе словам «Ом». Манахі з саду бачылі яго, ён сядзеў ужо шмат гадзін, на яго сівыя валасы лёг пыл. Адзін з манахаў падышоў да яго і паклаў перад ім 2 бананы, але стары нічога не бачыў. Ён абудзіўся ад здранцвення, калі нечая рука дакранулася да яго пляча. Ён адразу пазнаў гэты мяккі, ціхі дотык, апрытомніў, падняўся і кіўнуў Васудаве, які прыйшоў за ім. Ён паглядзеў дружалюбны твар Васудавы, убачыў драбнюткія, быццам напоўненыя усмешкай зморшчынкі, убачыў вясёлыя вочы і таксама усміхнуўся. Цяпер ён убачыў і бананы, якія ляжалі перад ім, падняў іх, аддаў адзін перавозчыку, з'еў другі сам. Потым моўчкі ішоў з Васудавай па лесе, ішоў дадому на пераправу. Ніводны з іх не ўспамінаў пра тое, што адбылося, і ні адзін не казаў пра хлопчыка і яго ўцёкі, і ні адзін не казаў пра раку. У хаціне Сіддхартха лёг на свой ложак, і калі праз некаторы час Васудава падышоў да яго прапанаваць кубак какосавага малака, ён знайшоў яго ўжо спячым.